Я беларус, моя родная мова беларуская. Толькі пры свабодзе і незалежнасці магчымы працяг беларускай гісторыі. Шляхі дарогі роднага краю ўплываюць на шлях чалавечага жыцця. Усё гэта цытаты, якія гучаць як запаветы. Усё гэта словы народнага пісьменніка Васіля Быкава. Сёння 100 гадоў з дня ягонага нараджэння. Вітаю ў аб'ектыве, Сергей Падсасонны. Галоўная тэма дня. І стагоддзя з дня нараджэння Васіля Быкава на пачатак, бо гэта народзіны беларускага генія і сапраўднай асобы, шлях нашага Быкава. Гэта вялікі аўтарытэт, ён лічыўся сумленнем нацыі. Мяжа разладу, якую стварыў рэжым у Менску, эксклюзіўныя кадры журналістаў Белцату з польска-беларускай мяжы. Они собирают с собой большую кучу мигрантов, большое столпотворение, несколько сот человек, и отвлекают, и устраивают шум. А таксама тэма спартовая, але смак палітычны. Усё самае цікавае вакол чэмпіянату Еўропы па футболе. Спорт – это протяг войны іншымі сродкамі. Увайшоў у нацыянальную гісторыю як пісьменнік, чые творы пераклалі на паўсотню моваў, публіцыст, грамадскі дзеяч, сумлення, нацыя. Стагоддзя з дня народзінаў Васіля Быкава. Яго творы апярэдзілі час, ягоныя думкі сталі прарочымі. Гэта ён спрычыніўся да абвяшчэння незалежнасці Беларусі, і гэта яму балела ад таго, што робіць улада. Шлях Васіля Быкава пачаўся 100 гадоў таму у гэты дзень у вёсцы Бычкі, што на Вушаччыне. Быў няпросты і пакручасты. Было выгнанне з радзімы і доўгая дарога дадому. Валентин Василенко. Стасункі Быкава з уладамі ніколі не былі простымі. Ягоныя першыя літаратурныя поспехі суправаджаюцца ударамі з боку савецкай крытыкі. Маўляў, героі зусім не гераічныя, а самі творы – гэта ідэалагічная дыверсія. Органы праслухоўвалі тэлефон і кватэру, чыталі лісты пісьменніка. Яго даймалі начнымі званкамі, аднойчы збілі. Ягоныя нездаровыя палітычныя настроі адзначаў асабіста Андропаў, усёмагутны шэф КДБ СССР. Быкаў ціск вытрымаў. Это ягоная непахіснасць у абароне свайго права на правду, на прыстойнасць, на супраціў, на права быць самім сабой. У гэтым у яго не было кампрамісу. Ён меў, відаць, такі божы дар, сілу не здрадзіць самому сабе. Напаўдысідэнцкае жыццё Быкава змяняецца прызнаннем і ўзнагародамі ад савецкай улады. Цэнзура, аднак, не знікае. Гэтак быкаўскі знак бяды ўдаецца публікаваць толькі пасля асабістага ўмяшання Гарбачова. Перабудова, жнівеньскі путч, крызіс савецкай улады. Быкаў шмат выступае як публіцыст. Піша прамову да нашумелага артыкулу Зянона Пазняка і Яўгена Шмыгалёва пра курапаты. Далучаецца да Беларускага народнага фронту. Васілій Владимирович стаў на пазіцыю фронта, на пазіцыю адраджэння, на пазіцыю змагара супраць камунізму і камуністычнай сістэмы. Гэта вельмі вялікі быў выбар, вельмі важны, бо гэта вялікі аўтарытэт. Ён лічыўся сумленнем нацыі. Ён фактычна стаў духоўным натхняльнікам Беларускага народнага фронта. І так, з імём Быкава удалося тое, што не ўдавалася раней шматакім пакаленням дасягнуць незалежнасці Беларусі. Роля Быкава ў гэтай справе была надзвычай значная. На першых выбарах прэзідэнта перамагае Александр Лукашенко, які пачынае змаганне з парламентам. Яно заканчваецца збіццём дэпутатаў-апазіцыянераў. Пасля гэтага Быкаў з дакладнасцю прадказвае будучыню Беларусі. Ужо пэўна, што на Беларусі не будзе парламенту, не будзе дэмакратычных выбараў, знікнуць рэшткі вольнай прэсы. Краіны закіруе прэзідэнцкая хунта. Ён чалавек праўды, жорсткай праўды. Ён ніколі не баяўся казаць тое, што думае. Ён і Лукашенко казаў, наколькі кепска дыктатура, наколькі кепска тое, што ён робіць. Народ пайшоў за жорсткім, нахабным, прагматычным дырэктарам Саўгасу, ідэі якога былі простыя, як мычэнне каровы і зразумелыя да рэшты. Не дзіва, што з цяперашнім рэжымам стасункі ў празаіка не склаліся. Василь Быков. Действительно, я на его стихах, произведениях учился. Я ему ничего плохого не сделал. Он пишет прозу, Александр Григорьевич. Но он в оппозиции президента. Ну, пишет прозу. Да.
Творы Быкова перасталі друкаваць. Пісьменнік распавядаў, што ягоныя лісты не даходзілі да адрасатаў, а размовы праслухоўваліся. Плюс мізэрная пенсія і праблемы са здароўем. Пісьменнік эміграваў. На чужыне працягнуў пісаць і даваць інтэрв'ю. Обновить, скажем, репрессивный режим и в России, и в Беларуси вельми легко. Это залежит только от кіраўніцтва, от кіраўнічых элит. А глеба для этого, яна захавалася ранейшая, большевицкая. І зноў ягоныя словы сталіся прарочымі. Имя Сталина будет звенеть в ваших головах бронзовой медью. Воля генералиссимуса здесь. Сама Беларусь – памятник вождю. На радзіму Быкаў вярнуўся толькі перад смерцю. Ягонае стагоддзе дзяржаўныя меды ўзгадваюць, але маштабных святкаванняў не відаць. Яны баяліся Быкава і жывога. Яны баяліся Быкава і адышоўшага ў іншы свет. Ён баіцца яго і да гэтай пары. Быкаў для яго пагроза, нават не гледзячы на тое, што яго ўжо не сустрэнеш на вуліцы танка ў Мінску. Зараз у Беларусі час так пасунуўся назад, у час фашызму, у 30-е гады, час сталінскага фашызму, што любое слово Быкова, было яно публіцыстычнае, ці было яно мастацкае, яно настолькі наперадзе, што это як святло, як маяк, на які трэба старацца ісці і не збочваць. За свабоду думкі так называлася прэмія імя Быкава, якую цягам 11 гадоў уручалі на ягонай радзіме ў Бычках. У год юбілею пісьменніка яе плануюць аднавіць, пакуль за межамі Беларусі. Валентин Василенко, Белсат. Жыве Быкаў, пакуль жыве памяць пра яго. Імпрэзы да юбілею пісьменніка ладзяць у розных краінах свету. Гэтак у Празе і ў Вільні арганізавалі выставы ды юбілейныя вечарыны, а ў Варшаве міжнародная арганізацыя «Рух беларускіх нацыяналістаў» стварыла тэматычны мурал недалёка ад беларускага дому. Выяву слыннага беларуса атачаюць ягоныя выказванні пра Беларусь і яе незалежнасць. Все тое, што некалі прамаўляў альбо пісаў Васіль Быкаў у сваіх творах, гэта ўсё станоўча і значна для беларускага народа. Быкаў заўсёды падымаў пытанне: чалавек застанецца чалавекам, альбо ён зможа прадаць сваю душу д'яблу. Месца выбрана для размяшчэння мурала не выпадкова, яно знаходзіцца блізу беларускага дому ў Варшаве. Па-першае, таму што менавіта беларусы з'яўляюцца наведвальнікамі беларускага дома. Па-другое, 23 чэрвеня тут будзе праходзіць імпрэза ў гонар ушанавання са стагоддзя нараджэння Васіля Быкава. Таму вялікая колькасць людзей зможа пабачыць гэты мурал і адзначыць, у тым ліку і нашу працу. Да іншай тэмы. Распрацоўка дарожнай мапы па інтэграцыі Беларусі ў Раду Еўропы. Двухгадовы план дзеянняў падрыхтавала кантактавая група, і гэта адно з галоўных пытанняў перамоваў сустрэчы абранай прэзідэнткі Святланы Ціханаўскай з генеральнай сакратаркай Рады Еўропы Марыяй Пейчынавіч-Бурыч у Вільні. Гэта праграмы, адукацыйныя праграмы, гэта праграмы падтрымкі нашых ініцыятываў, як прыцягненне рэжыма да адказнасці, падтрымка моладзі, падтрымка нашых медыя. То бок гэта пляцоўка для дыскусій, каб потым вынікі гэтых дыскусій падымаліся наверх на ўзровень ужо выканаўчых органаў. І вельмі я цаню тое, што Марыя Бурыч прыняла такі цяжкі нестандартны крок
каб фармалізаваць адносіны паміж нашымі структурамі. І пасля таго кроку мы фармалізавалі адносіны і з ЗША, з Канадай, з Еўрапарламентам. Там ёсць ініцыятыва, каб працаваць з намі, і тут ужо беларусы павінны паказаць сваю працаздольнасць і мэтанакіраванасць, каб вось гэты шлях наш у еўрапейскі звяз быў вельмі кароткім. А тым часам Лукашенко і Пуцін працягваюць тэрарызаваць еўразвяз нелегальнымі мігрантамі. Гэта доўжыцца амаль 4 гады. Афіцыйная Варшава дэкларуе, неабходна ўзмацніць мяжу з Беларуссю. Польскі прэм'ер Дональд Туск гаворыць пра пэўныя захады. Яны маюць запрацаваць цягам чарговых 4 гадоў. Што ўласна адбываецца на польска-беларускай мяжы цяпер, даведацца выправілася наша здымачная група. Рэпартаж з месца падзеяў. Бутэлькі з паліўнымі сумесямі, камяні і штурм памежнай агароджы. Так у нашым уяўленні выглядае спроба мігрантаў перабрацца на польскі бок праз беларускую мяжу. Аднак гэта спектакль дзеля адцягнення увагі, сцвярджае арганізацыя «Байпол». Они собираются большую кучу мигрантов, устраивают гам-шум на границе. Польские пограничники должны, исходя из своих обязанностей, как бы усилить эту часть, где их большое количество собралось. Соответственно, ослабляются другие участки границы. Пакуль увага памежнікаў адцягнутая на правакацыі, мігранты прабіраюцца ў іншым месцы і групамі з 5 асобаў пераходзяць на польскі бок. Апошнім часам мы фіксуем у сярэднім да 200 спробаў на дзень. З пачатку гэтага года такіх выпадкаў было больш за 19 000, а ў чэрвені ўжо амаль 3000. Стандартный портрет у нас сейчас вырисовывается таких граждан. Это Индия, Пакистан, Афганистан. А их готовят, они проходят инструктаж. Есть целая группа рекрутеров, которые завязаны в этой схеме, которые в схеме выдачи виз, схема приглашений. За этим стоят в первую очередь, конечно же, российские спецслужбы, но не без помощи белорусских коллег. И, как правило, в числе этих мигрантов есть люди с боевым досведом. Цягам міграцыйнага крызісу, што трывае амаль 3 гады, некалькі польскіх памежнікаў атрымалі траўмы рознай ступені цяжкасці. Адзін з іх, вайсковец Матэуш Сітак, загінуў. Адказ польскіх уладаў – увядзенне буфернай зоны. Буферная зона вызначаная на 60 кілометраў. У большасці выпадкаў яе шырыня складае каля 200 метраў, але часам дасягае 2 кілометраў. У гэтай зоне могуць быць толькі польскія вайскоўцы і асобы, якія атрымаюць дазвол на перабыванне ў такой зоне. Гэта могуць быць журналісты ці грамадскія арганізацыі. Буферная зона будзе дзейнічаць да сярэдзіны верасня, але пасля заканчэння тэрміну польская мяжа не застанецца непрыкрытаю. Урад Польшы распрацоўвае нацыянальную праграму стрымлівання і абароны «Усходні шчыт». Паводле яе на мяжы з Беларусю створаць комплекс абарончай інфраструктуры. Гэта вялізная інвестыцыя ў інфраструктуру. У яе ёсць 3 асноўныя задачы: перашкодзіць мабільнасці непрыяцельскіх войскаў у выпадку ўзброенага канфлікту, абараніць і ўмацаваць пазіцыі ўласных войскаў і абараніць насельніцтва. Праграма прадугледжвае будаванне за 4 гады лагістычных вайсковых базаў, сеткі бункераў і развіццё інфраструктуры для барацьбы з беспілотнікамі. Узмацненне мяжы будзе каштаваць польскаму бюджэту больш за 2 мільярды еўраў. Кацярына Гардзеева, Ярослаў Сцешык, Белсат. Застаемся ў Польшчы, але змяняем тэму. Змаганне беларусаў супраць дыскрымінацыі паводле нацыянальнай прыкметы. Група беларускіх актывістаў з Гданьску склала петыцыю ў банк «Сантандер» і камісію фінансавага нагляду. Свае подпісы ўжо паставілі больш за 1000 чалавек. Нагодаю для петыцыі стала патрабаванне банку ад беларускіх кліентаў прад'явіць дазвол на жыхарства ў Польшчы, іншай краіне еўразвязу, еўрапейскай эканамічнай зоне ці Швейцарыі. Калі такога дакументу няма або яго тэрмін заканчваецца менш як праз год, кліенту абяцаюць закрыць доступ да інтэрнэту
і мабільнага банкінгу. На думку мясцовых беларусаў, такія дзеянні парушаюць Канстытуцыю Польшчы, дзе гаворыцца, што ніхто не можа быць дыскрымінаваным у палітычным, сацыяльным або эканамічным жыцці з якой-кольвек прычыны. Санкцыі і абмежаванні не чулі. Лукашэнкаўскія прапагандысты акрэдытаваныя для асвятлення Алімпіяды ў Парыжы. І гэта тады, як афіцыйны ўдзел Беларусі ў алімпійскіх гульнях забаронены, а беларускія спартоўцы могуць выступаць на гульнях толькі ў нейтральным статусе. Пра дазвол прапагандыстам Беларуская асацыяцыя журналістаў даведалася ў службе акрэдытацыі Міжнароднага Алімпійскага камітэту. Акрэдытацыя беларускіх медыяў, як і ў ранейшыя гады, праходзіла праз Нацыянальны алімпійскі камітэт Беларусі. На Алімпіяду акрэдытавалі наступныя медыі: інфармацыйную кампанію «Белта», газету «Спартивная панорама», выданне «Прэсбол», афіцыйны сайт нацыянальнай спартовай кампаніі «Спорт5.by», выданне «СБ Беларусь сегодня». Апрача таго, акрэдытацыю атрымала прэс-служба Беларускай асацыяцыі гімнастыкі. Мы з нашими коллегами з організації «Репортеры без межаў», яка мае галоўны офіс у Парыжы, плануем у час Олімпіяды прыцягнуць максімальную увагу да пытання беларускіх журналістаў за кратамі. Мы ведем падрыхтоўку з рэпарцёрамі, мы хутчэй за ўсё будзем рабіць прэс-канферэнцыю і запрашаць сусветных журналістаў на яе, прывезем туды кагосьці з былых коллег, которые уже отсидели и вышли, каб сусветная журналістская супольнасць показала, што ёсць журналістыка ў Беларусі, як за яе церпяць, і на гэтым фоне, адпаведна, вось прыехалі прапагандысты асвятляць Алімпіяду, нібыта у якасці журналістаў. Вось, але нейкія абмежавальныя рэчы мы дакладна не плануем. І застрашванне ад Расіі. Атамныя субмарыны «Северодвинск» і «Орол» правялі стралянне крылатымі ракетамі «Калібр» і «Граніт» на марскіх цэлях у Барэнцавым моры. Хваліцца ў расійскім міністэрстве абароны. Заўважу, вучэнні з выкарыстаннем нестратэгічных ядравых сілаў Крэмль пачаў напрыканцы траўня. Падчас першага этапу сухапутныя войскі рыхтаваліся запускаць ракеты «Іскандер», а авіацыя гіперзвукавыя кінжалы. На другім этапе да іх далучылася войска Лукашэнкі. Пра іншыя падзеі ў свеце у аглядзе міжнародных навінаў. Диктаторы Владимир Путин и Ким Чен Ын подписали дамову об усеабдымным стратегічным партнёрстве. Документ прадугледжвае аказанне узаемнай дапамогі пры агрэсіі супраць адной з краінаў. У прыватнасці ў ім гаворыцца пра вайскова-тэхнічную супрацу паміж Расіяй і Паўночнай Карэяй. Паводле Путина гэты документ стане падмуркам адносінаў Москвы і Пхеньяну на працяглую перспектыву. Российская Федерация не исключает для себя развитие военно-технического сотрудничества с Корейской Народно-Демократической Республикой в соответствии с подписанным сегодня документом. Папярэднюю дамову аб сяброўстве, добрасуседстве і супрацы Расія і Паўночная Карэя падпісалі таксама ў Пхеньяне ў 2000 годзе. Дакумент дэклараваў прыхільнасць абедзвюх краінаў аб'яднанню Карэі. Таксама ў ім замацоўвалася дамоўленасць наконт супрацы ў выпадку агрэсіі супраць аднаго з бакоў або ў сітуацыі, што пагражае міру і бяспецы. Знішальнікі F-16, якія ЗША перададуць ЗСУ, будуць базавацца на тэрыторыі Украіны. Пра гэта заявіў дарадца прэзідэнта Злучаных Штатаў у нацыянальнай бяспецы Джейк Саліван. Амерыканскі службовец падкрэсліў, што ў выпадку пагрозы Украіна можа выкарыстоўваць дадзеныя ёй сістэмы супрацьпаветранай абароны для знішчэння расійскіх самалётаў у паветранай прасторы Расіі. Раней у медыях з'явілася інфармацыя, што F-16 для Украіны будуць базавацца на лётнішчах краінаў НАТО.
Ізраіль зацвердзіў планы наступу на Ліван. У Цагалі заявілі, што адпаведны дакумент падпісалі кіраўнік паўночнага камандавання арміі абароны Ізраілю генерал-майор Оры Горден і кіраўнік аператыўнага ўпраўлення генерал-майор Адэт Басюк. У Цагалі таксама заявілі, што калі паміж Ізраілем і тэрарыстычнай арганізацыяй Хізбула не будзе дацягнутае дыпламатычнае ўладкаванне, яны пачнуць ваенныя дзеянні. Фармацэўтычная кампанія Pfizer, вядомая вытворчасцю вакцыны ад COVID-19, хавала інфармацыю пра пабочныя эфекты свайго прэпарату. Пра гэта паведамляе інфармацыйнае агенцтва Reuters. Паводле выдання, улады штату Канзас падалі пазоў супраць Pfizer, сцвярджаючы, што кампанія ўтаіла дадзеныя пра шкоду сваёй вакцыны. У прыватнасці сцвярджаецца, што ў пачатку 2021 года працаўнікі кампаніі хавалі інфармацыю пра тое, што іх вакцына могла выклікаць ускладненне пры цяжарнасці, а таксама хваробы сэрца. Руслан Ігнатовіч, Белсат. Напрыканцы нямецчынная і галоўная футбольная падзея гэтага лета чэмпіянат Еўропы, але спорт атрымліваецца са смакам палітыкі, а таму ў цэнтры ўвагі не толькі галы ды балы, аднак і пэўныя правакацыі. УЕФА ўжо разглядае дзве палітычныя акцыі, якія мелі месца на трыбунах Еўра-2024. Андрей Сульжэц. Услед за галамі, перамогамі і сенсацыямі на Еўра-2024 дайшло і да першых дысцыплінарных справаў за палітычныя акцыі. Пад увагаю паводзіны заўзятараў Сербіі і Албаніі. УЕФА расследуе выпадкі праяваў шавінізму і тэрытарыяльных спрэчак. Мы, калі глядзім на то, як людзі заўзеюць з зацятасцю за свае каманды мясцовыя ці нацыянальныя, можна часткова з гэтым пагадзіцца ў тым сэнсе, што людзі ўспрымаюць перамогу ў спорце не толькі як перамогі ў спорце, а як сведчанне перавагі сваёй краіны, нацыі ці нават сваёй палітычнай сістэмы. Трывогу забіла Федэрацыя футболу Косава. Там кажуць, што сербы распаўсюджвалі палітычныя, шавіністычныя і расісцкія паведамленні ды вывешвалі сцяг з выяваю Косава ў складзе Сербіі. У другім выпадку на банеры албанцаў тэрыторыя Косава і частка паўночнай Македоніі былі ўключаныя ў мапу так званай Вялікай Албаніі, шавіністычнага праекту албанскіх нацыяналістаў. Вялікі спорт. Это вялікая увага, і як бы не хацелі арганізатары пазбегнуць палітычных такіх жэстаў, гэта без этого не абыходзіцца амаль ні адна сур'ёзная спартовая падзея. Палітычны характар мае і адмова дзяржаўнага тэлебачання Беларусі паказваць матчы з удзелам зборнай Украіны. Паказваюць еўра з аглядкай на Расію і з аглядкай на тое, што беларускі рэжым ён ідзе 100% у наратывах расійскай прапаганды, дзе такой дзяржавы, як Украіна, просто не павінна існаваць. Падчас жа трансляцыі двубою Грузія-Турцыя гледачы маглі пачуць вядомую песню заўзятараў пра Пуціна. Фрагмент прагучаў і ў жывым эфіры расійскіх каналаў, але з запісу яго выдалілі. Небаракі вымушаны вырашаць, каго ўвогуле яшчэ можна не паказваць, паколькі кожная краіна мае нейкі грэх перад Беларусю. Хтосьці санкцыі вёў, хтосьці заўзятары крычаць пра Пуціна нехарошыя крычалкі. Пра Лукашенко не крычаць, бо ён нікога, на жаль, не цікавіць сёння ў Еўропе. У расійскіх медыях у сваю чаргу распаўсюдзілі відэа, на якім румынскія фанаты нібыта скандавалі прозвішча Пуціна, ды вывесілі сцяг ДНР. Аднак паводле выдання «Чэмпіянат» гук наклалі на іншае відэа, а сцяг проста прымалявалі. Андрей Сульжыц, Белсат.